Праваабаронцы паведамляюць, што працэс рэпрэсіяў у нашай краіне не спыняецца, фіксуюцца новыя факты палітычна матываванага пераследу. Вось толькі за апошнія дні стала вядома прынамсі пра 3 прысуды. Усе яны датычаць таго, што ўлады лічаць спрыянню экстрэмісцкай дзейнасці. Паводле інфармацыі цэнтру «Вясна», прысуд за такую дзейнасць атрымаў кандыдат хімічных навук Вадзім Мікуліч. За дапамогу так званым экстрэмістам і яшчэ за знявагі Лукашэнкі асудзілі таксама настаўніцу з Гомельшчыны Ганну Прымачову. Адметна, што раней жанчына кіравала вайскова-патрыятычным класам у адной з гомельскіх школаў. Трэці асуджаны кіроўца і хакейны заўзятар Спінску Валянцін Глінскі. Праваабаронцы мяркуюць, што абое яны атрымалі абмежаванне волі без накіравання ў калонію, вядомую як хатняя хімія. А до нашага эфіру далучаецца паліталагіня, экспертка ў стратэгіі і аналітыцы Аліна Харасова. Добрый вечар. Добрый вечар. Добрый вечар. Як бы вы маглі патлумачыць нашым гледачам, чаму Лукашенко працягвае рэпрэсіі, нягледзячы на тое, што Злучаныя Штаты Амерыкі, падаецца, працягваюць яму руку, і, здавалася б, варта было б скарыстацца такім шансам? Ну, тут патрэбна разумець мэты гэтага рэжыма, навошта ён увогуле займаецца гэтымі перамовамі і спрабуе там вызваліць нейкіх людзей. Для яго вельмі важная легітымізацыя з боку перамоўцаў. То бок тое, што з ЗША хтосьці прыязджае, з ім перамаўляцца на гэты конт, гэта ўжо вялікі такі жэст для яго. Таму што да гэтага проста вам нагадаю, што з ім ніхто з дэмакратычных краінаў не ішоў на такі публічны кантакт. І ён быў гатовы нават першую частку людзей вызваліць проста за гэты кантакт. Там нават не было размовы пра нейкія зняцці санкцый. Яму не патрэбна вызваліць людзей, яму патрэбна утрымаць свой рэжым. Таму яму патрэбна як легітымізацыя, так і прадоўжваць рэпрэсіі, каб утрымаць гэты рэжым. Для яго вельмі важна, каб проста утрымацца, паказваць грамадству, што нельга вось гэтую свабоду думак зноў у сабе знаходзіць, як гэта было ў 20-м годзе, нельга вось гэтую волю неяк праяўляць. Таму нават калі нейкія вызваленні працягваюцца, калі людзей вывозяць там у Літву, ва Ўкраіну і гэтак далей, ўсё роўна трэба трымаць людзей вось запужанымі, каб яны баяліся выходзіць, баяліся пісаць каментары, баяліся падпісвацца на соцсеткі там экстрэмісцкіх каналаў, баяліся глядзець Белсат і ўсё падобнае. Чакаецца візіт на гэтым тыдні Джона Коула спачатку у Вільню, а пасля ў Менск. І адпаведна мы чакаем сустрэчы таксама Коула з Лукашэнкам, чарговай сустрэчы. І калі праводзіць паралелі, СМІ зараз падаюць інфармацыю, што прэзідэнт Злучаных Штатаў страціў цікавасць да тэмы Украіны з-за таго, што сітуацыя вакол Ірану выглядае так, як выглядае, магчыма, можна казаць пра зацягванне сітуацыі. То, на вашу думку, як выглядаюць перамовы Лукашэнкі са Злучанымі Штатамі Амерыкі? Ці не рызыкуе ў дадзеным выпадку Лукашенка таксама страціць гэтую цікаўнасць Злучаных Штатаў? Ён, канешне, рызыкуе, але таксама трэба разумець, як працуюць ЗША ў гэтым выпадку. У іх ёсць спецыяльныя прадстаўнікі, ёсць пэўныя людзі, якія займаюцца кожным напрамкам. І то бок Коул, ён адказны за гэты напрамак, і ён не тое, каб шмат залежала зараз ад таго, што яму скажа там Вашынгтон на кожных перамовах, ён дзейнічае сам па сабе, ад лица ЗША, але сам па сабе. І, канешне, калі Трамп зусім страціць цікавасць і адменіць просто дзеянні па гэтым накірунку, то, канешне, Лукашенко ён рызыкуе в такім выпадку просто супыніць любыя перамовы, не мець шанец на нейкія перамовы з ЗША, але пакуль Трамп даў вось гэтую нагоду і Коул яе вядзе, яно працягнецца. Спадарня Аліна, вядома, што Лукашенко ўжо 3-го расійскага губернатара сёння прыняў у сваім палацы незалежнасці з пачатку гэтага года. Гэтым разам у Менск прыехаў кіраўнік Разанскай вобласці Расіі. Абмяркоўвалі, як заўсёды, гандаль, закранулі таксама і тэму санкцыяў. Тыя, паводле расійскага чыноўніка і Лукашэнкі, не перашкода, а стымул для развіцця. Давайте паслухаем і вернемся да размовы. И очень здорово, нас продвинули по целому ряду направлений. Да, наверное, даже сложно представить направление, где мы не активизировались. И честно скажу, что большое количество
инвестиционных проектов, реализованных в Рязани, Рязанской области, родились как раз благодаря санкциям и благодаря тому, что реализуется политика импортозамещения. Ну, гэтыя такія, скажем так, кірункі размовы мы чулі ўжо не раз пра тое, што санкцыі супер і ўсё вельмі класна, але навошта тады прасіць захад здымаць гэтыя санкцыі, як вы гэта тлумачыце? Ну вось гэта і паказчык таго, што гэтыя санкцыі насамрэч перашкаджаюць весці там і бізнес і ўсё астатняе і робяць жыццё больш цяжкім і для Расіі і для Беларусі. І тое, што і Лукашенко спрабуе зняць санкцыі на вось гэту абмен на палітвязняў, і тое, што прыязджае губернатар і амаль што першай рэччу, якую ён кажа ў сваёй прамове, гэта пра санкцыі, што яны ім не перашкаджаюць. Ну гэта проста дзіўна выглядае, гэта смешна выглядае, гэта паказвае, што санкцыі яны стаяць на павестцы размовы амаль што не ў першую чаргу. Так? Таксама тое, на што звяртае ўвагу, ведаеце, увогуле ўся гэтая сітуацыя. Мы ведаем, што Лукашенко на працягу дзесяцігоддзяў незаконна ўтрымлівае ўладу, праз гэта ён трапіў у ізаляцыю міжнародную, але пасля 2020 года ўвогуле вось гэтыя прыезды расійскіх губернатараў у Менск яны сталіся нейкай паўсядзённасцю. І здавалася б, нават цяпер, калі вось Лукашенко чакае на прыезд спецпасланніка прэзідэнта ЗША ў Менск, ён усё роўна асабіста сустракаецца з нейкімі там кіраўнікамі расійскіх рэгіёнаў. Ці гэта не ўсведамляе, што гэта прыніжэнне таксама для яго самога, што гэта не па статусе, калі ён лічыць сябе кіраўніком краіны? Для яго гэта проста такія дзеянні дзеля выжывання. Таму што Лукашенко, ён не можа прымаць незалежных дзеянняў ад Расіі. Я вось усіх заклікаю паглядзець інтэрв'ю Віктара Бабарыкі. Мне вельмі спадабалася фраза, якую ён сказаў, што Расія надзела на Беларусь пояс шахеда. Па сутнасці, гэта так і ёсць. То бок любы рух Беларусі ў бок захада, у бок перамоваў з захадам, гэта прычына для Расіі, каб проста хвалявацца, а што ж будзе з Беларусю, гэта ж нашае, гэта ўжо нашае. Яны ўспрымаюць Беларусь як проста частку сябе. Яны па сутнасці і дапамаглі гэтаму рэжыму ўтрымацца ў 20-м, і яны па сутнасці зараз яго спансуюць існаванне. То бок для Лукашэнкі ў першую чаргу трэба паказваць сваю лаяльнасць. І калі ён праводзіць нейкія перамовы, калі ён рухаецца ў бок збліжэння да захада, то трэба адначасова паказваць Расіі там і Кітаю ў нейкай ступені, але ў першую чаргу Расіі, што не, мы не сабраліся ні ў ніякі захад. Мы вось у першую чаргу, нам важная Расія, вы нашыя самыя любімыя партнёры. Вось, таму для гэтага такая стратэгія абіраецца. Беларусь і Лукашенко, ён не самастойны гулец. Тут таксама яшчэ адзін момант. Вы, напэўна, бачылі ў сацыяльных сетках, што ў крамах, прынамсі ў адной краме ў Менску, вывесілі такі плакат, спіс з недружалюбнымі краінамі, куды занеслі і ЗША, і ўсе краіны Еўразвязу, у тым ліку нават Угоршчыну і Славаччыну, якія часта, я б сказаў, дыпламатычна адносяцца да рэжыму Лукашэнкі. Вось, маўляў, паглядзіце, нашыя ворагі, і з 1 красавіка не будзем прадаваць іхнае піва ў беларускіх крамах. Навошта, на вашу думку, патрэбная такая маркіроўка? Ўсё ж такі гэта крок не такі ўжо і жартаўлівы, гэта палітычны крок, які заснаваны на распараджэнні Савету міністраў. Можна паглядзець, як проста працуе прапаганда. Адзін з галоўных прынцыпаў прапаганды, асабліва ваеннай прапаганды, гэта калі свайго праціўніка спрабуе вось гэта прапаганда, кіраўніцтва краіны, хто заўгодна, спрабуе выдаць іх за не людзей, за ворагаў. І вось тут такі жа прынцып працуе. У той момант, калі ў беларуса вельмі цяжка могуць выехаць у еўразвяз, калі там раней гэта было суперлёгка зрабіць, канешне, патрэбны былі візы, там ва ўкраіну можна было без візы паехаць, і зараз лёгка можна выехаць толькі ў Расію, то бок менш людзей ездзіць у еўразвяз, і зацягнутыя гэты працэсы, і гэтак далей. Вырастае новае пакаленне, якое так не бачыла еўразвяз, не бачыла ўсе гэтыя краіны настолькі часта і настолькі часта сярод насельніцтва, як гэта было раней. Вось, і з-за гэтага можна уплываць на вось гэты закрыты ў бабле, проста ў пузырі народ, і ім прапагандаваць вось гэтыя думкі пра тое, што па-за межамі нашай краіны знаходзяцца адныя ворагі, яны супраць нас, мы з імі не сябруем. Вось мы тут з Расіяй пад ручкай за ручку сябруем, ўсё адно
адна адной дае, вось толькі яны нашыя сябры. І калі насельніцтва сапраўды яно адчувае, што у іх там цяжкасці з тым, каб і паехаць туды. Калі маладыя, яны нават не выязджалі з таго, што ёсць гэтыя цяжкасці, то гэтыя думкі яны вельмі лёгка насаджваюцца. То бок проста бачна, як рэжым ён спрабуе больш насесці вось на галаву людзям звычайным і прапагандаваць вось гэтыя думкі, што вакол адныя ворагі і ніхто нас не любіць, ніхто вас не любіць. То бок рэжым кажа, што это не мы плохія, не ў нас дрэнныя адносіны з гэтымі краінамі, а яны не любяць вас, і таму вы іх таксама павінны не любіць.